Добрый вечер, шановное спадарство, з вами Ярослав Стешик. У эфіры «Аб'ектыў», агляд галоўных навінаў у Беларусі і свеце. Справедливый царь и кепские бояры. Некоторые прибурели и оборзели в погонах до того, что они не просто не должны их носить, эти погоны, должны быть эти люди изъяты в первую очередь из нашего общества. Лукашенко ўзяўся за якасць працы сілавікоў. Ён адказвае толькі за тое, што адбываецца добрага ў краіне, а ва ўсім кепскім і ва ўсіх заганах вінаваты нехта іншы. Справа Тамбазу. Люди засталіся без грошай и кватэраў. 90% людей строятся по жилищным облигациям. То есть это коснулось нас и может коснуться каждого человека. Памёр Леонид Дайнека, автор знакомитых романов про нашу историю. Вестка про сыход Леонида Дайнекі у небесную Беларусь для мяне асабліва горкая. Рэха учорашняга паказальнага разносу сілавікоў Александрам Лукашэнкам. Старшыня следчага камітэту Іван Наскевіч прызнаў, што колькасць злачынстваў у Беларусі рэзка вырасла. А дзяржаўны сакратар Савету бяспекі заявіў, за праваахоўнымі органамі мусіць быць кантроль на ўсіх узроўнях. Аказалася, што следчыя дзейнічаюць з грубымі парушэннямі закону, месяцамі і гадамі трымаюць у ізалятары невінаватых людзей. А хто ж гэта зрабіў? Хто стварыў такую сістэму? У справе разбіраўся Ян Вярбіцкі. Неабходна мяняць стыль і якасць працы міліцыі, а агулам за дзейнасцю праваахоўнікаў патрэбны кантроль на ўсіх узроўнях. Упэўнены дзяржаўны сакратар Савету бяспекі Станіслаў Зась. Ці азначае гэта, што ў Беларусі можа з'явіцца чарговы орган кантролю? Я б не сказаў, што тут варта чакаць чагосьці новага, таму што ў той жа міліцыі ёсць 4 вертыкалі кантрольныя, якія, умоўна кажучы, кантралююць, прынамсі, ў тэорыі кожнага супрацоўніка міліцыі. Паводле эксперта гэта кантроль з боку непасрэднага кіраўніцтва, ідэолагаў, галоўнага ўправлення ўласнай бяспекі і камітэту дзяржаўнай бяспекі. Бадай найбольш эфектыўны метад кантролю за працай праваахоўнікаў незалежныя медыі і блогеры. Фактаў перавышэння паўнамоцтваў сілавікамі апошнім часам в інтэрнэце з'яўляецца немало. Былы міністр унутраных справаў Ігор Шуневіч казаў, што блогеры і журналісты свядома дыскрэдытуюць міліцыю, але атрымліваецца, што ўсё наадварот. Да крытыкі сілавікоў далучыўся нават сам Александр Лукашенка. На ўчорашняй нарадзе пытанне якасці працы праваахоўных органаў ад кіраўніка краіны перапала не толькі міліцыі. Лукашенка наракаў на кепскія следчыя дзеянні ды збор доказаў, на фальсіфікацыі справаў, прыводзіў як прыклад нават падкіданне наркотыкаў. Некоторые прибурели и оборзели в погонах до того, что они не просто не должны их носить, эти погоны, должны быть эти люди изъяты в первую очередь из нашего общества. Прыкладаў перавышэння сілавікамі паўнамоцтваў шмат, кажа праваабаронца Андрей Бондаренко. На самом деле это такой нескончаемый поток фальсификации, притягивания за уши фактов, которые не состыкуются с уголовным делом, подсадные какие-то утки, выбивание показаний и так далее и тому подобное. И очень красочно можно сказать, что вот по 328 статьям это обязательно один и тот же человек, который участвует свидетелем практически во всех обвинениях. Між тым, Андрей Паротнікаў лічыць, што гэты выступ Лукашэнкі чарговае шоу, не накіраванае на тое, каб развязаць праблему. Хачу ўсё ж такі нагадаць, што ніякіх прозвішчаў канкрэтных вінаватых у тым, што адбываецца, не прагучала. І мы тое, што мы назіраем, гэта перш за ўсё гэта працяг старой тактыкі Александра Лукашэнкі, калі ён адказвае толькі за тое, што адбываецца добрага ў краіне, а ва ўсім кепскім і ва ўсіх заганах вінаваты нехта іншы. Ці здзівілі беларусаў прызнанне Александра Лукашэнкі пра метады працы сілавікоў? Пра гэта пытаемся на вуліцах Менску. Я думаю, што ніхто не здзіўлены. Просто іншым разам у нас агучваюцца рэчы відавочныя. Для многих просто агучваюцца яны з вялікім спазненнем. Я склонна доверять все-таки нашему руководству, Александру Григорьевичу, поэтому сказать, что я была удивлена, то скорее, наверное, удивлена, да, потому что я думала, что все-таки у нас как-то более все так, справедливо, честно. Вот. Ничего не поменяется, кольки тут мы уже живем, кольки же он там во владі, 25 год, ці кольки, а ничего не меняется.
все на ранейшее питание отказу мы не атрымліваем. Палітолог Валер Карбалевич мяркуе, што адна з прычынаў гучнай нарады ў Лукашэнкі тое, што факты перавышэння паўнамоцтваў праваахоўнікамі б'юць па рэпутацыі і кіраўніка дзяржавы, што асабліва невыгадна перад хуткімі выбарамі. Ян Вярбіцкі, Белсат. Столькі пацярпелых, што няма вольнага месца. З суда завадскога раёну сталіцы ў будынак суда Маскоўскага раёну перанеслі працэс над былым кіраўніком будаўнічай кампаніі «Тамбас». Льва Хаюціна абвінавачваюць у зрыве будаўніцтва жылога комплексу «Аркадыя» з крадзяжом грошай. Паводле артыкулаў службовая халатнасць і злоўжыванне службовымі паўнамоцтвамі. Паводле абвінавачання кампанія Хаюціна прадавала жыллёвыя аблігацыі на будаўніцтва кватэраў у «Аркадыі», але грошы накіроўвала на іншыя патрэбы. Галіна Абакунчык. Судовая зала на 200 чалавек не здолела змясціць усіх удзельнікаў працэсу. У крымінальнай справе адносна былога кіраўніка «Тамбазу» 615 пацярпелых. Андрей Равуцкі пералічыў «Тамбазу» грошы, эквівалентныя кошту 4-пакаёўкі ў цэнтры сталіцы яшчэ некалькі гадоў таму. У выніку застаўся і без грошай, і без новай кватэры. До сих пор жду. 7 ютимся в двухкомнатной квартире с 2 детьми, бабушка, дедушка. Вот. Испытываем из этого большие очень неудобства, моральные, физические. Паводле крымінальнай справы цягам 5 гадоў «Тамбас» прадаў людзям жыллёвых аблігацыяў на больш як 63 мільёны беларускіх рублёў. Але ўжо на той час кампанія мела запазычанасці перад банкамі і замест будаўніцтва кватэраў накіроўвала грошы на завяршэнне ранейшых будоўляў, а таксама на свае гаспадарчыя патрэбы. У выніку патэнцыйныя новасёлы засталіся ні з чым. Денег нет, квартиры нет. Перспективы никакой. Мы присутствовали на процессе. Начали обвинений много, но из этого я понимаю, что ничего не будет. Денег нам не вернут. Не понимаю, как в нашей Белоруссии могло такое произойти, что столько людей просто обманули, и на такие деньги люди, как говорится, разорились полностью, в долгах остались. И я надеюсь на чудо, не на суд, наверное, на чудо какое-то. Пацярпелыя выходзілі на вуліцы з пікетамі, публікавалі адкрытыя відэазвароты кіраўніку краіны, але марна. Самое страшное, что в нашей стране на сегодняшний день 90% людей строятся по жилищным облигациям. То есть это коснулось нас и может коснуться каждого человека в нашей стране. Мы хотим привлечь внимание общественности к тому, что творится в нашей республике. Колішняга кіраўніка «Тамбазу» Льва Хаюціна арыштавалі напрыканцы 2017 года, калі спынілася аплача на будаўніцтва 2 дамоў «Аркадыі», а «Тамбас» распачаў працэдуру ліквідацыі. Масштабы і вынік падобнага гаспадарання не маглі застацца па-за увагаю дзяржаўных органаў, кажа актывіст Виктор Барташевич. Судят стрелочника, так скажем, генерального директора. Но генеральный директор Хаютин Лев не смог бы проворачивать свои делишки без согласия и подписей исполкома. То здесь нужно привлекать к ответственности всех тех, кто давал разрешение. Паводле распараджэння кіраўніка краіны недабуды «Аркадыі» мае завершыць будаўнічае ўпраўленне Савецкага раёну Менску, але пацярпелых удзельнікаў будовы папярэдзілі пра магчымую даплату памерам 30-50% ад ужо аплачанага кошту кватэраў. Галіна Абакунчык, Белсат. Міністэрства ўнутраных справаў пахвалілася вынікамі акцыі «Тэхагляд». Больш за 14 тысяч аўтамабіляў без пасведчання аб тэхнічным аглядзе за 10 дзён, найбольш у Менскай вобласці. А імаверна 14 тысяч выпісаных штрафаў. У выніку розгаласу пра акцыю на станцыі дыягностыкі прыехала ўдвая больш аўтаўладальнікаў, чым звычайна. У Дзяржаўтаінспекцыі нарэшце заўважылі, што максімальны штраф за адсутнасць тэхагляду 76,5 рублёў, калі злавілі паўторна 127,5, а дарожны збор, плата за ўдзел у дарожным руху, якую патрабуюць аплочваць разам з тэхаглядам, каштуе прыкладна 200 рублёў. Аднак пакуль кіраўніцтва ДАІ не плануе аддзяляць аплату дарожнага збору ад аплаты тэхагляду. Міністэрства фінансаў разглядае варыянт уключыць дзяржаўнае мыта за карыстанне дарогай у кошт паліва.
Працы стала больш, а заробку менш. Пра такія змены кажуць працаўнікі аднаго з найбольш паспяховых прадпрыемстваў Баранавіцкага раёну мэблевага заводу «Дипрыз». Знайсці паразуменне з працадаўцам не атрымалася. А таму бараніць свае правы абуранаму працаўніку давялося адразу ў судзе. Аднак беларуская Феміда апынулася не на ягоным баку. У няпростай сітуацыі разбіралася Юлія Лабанова. На баранавіцкі «Дипрыз» зборнік вырабаў з драўніны Александр Тотышаў уладкаваўся 4 гады таму. Сёлета ён зазнаў істотнае зніжэнне заробкаў. Калі раней працаўнік атрымліваў мінімум 600 рублёў, выплата за ліпень была амаль удвая меншая – 356 рублёў. Да таго ж на прадпрыемстве павялічылі план аб'ёму працы, кажа Тотышаў. Заработная плата у нас начала плавно падать еще с января месяца этого года. Вот. У нас сейчас массовое увольнение людей на предприятии. Наниматель обещает зарплату к декабрю месяцу. Вот, просит в связи с этим людей не увольняться. Між тым, прадпрыемства лічыцца адным з найбольш паспяховых у Баранавіцкім раёне. Летась экспартная выручка склала каля 19 мільёнаў долараў. Як змены на «Дипрызе» тлумачыць яго кіраўніцтва, Белсат не змог даведацца ані па тэлефоне, ані праз пісьмовы запыт. Негасцінна сустрэлі нашых журналістаў і на прахадной заводу. Видеосъемки частного предприятия, получите разрешение. Развязаць спрэчныя пытанні, разлік аплаты з вышорачных гадзінаў працы, тэрмін атэстацыі працоўнага месца і памер кампенсацыі за шкодныя умовы працы Александр праз суд не змог. У пазове яму адмовілі. В одном случае сославшись на истечение срока давности, во втором случае сославшись на то, что получается оплата сверхурочных осуществлялась нанимателем верно. Хотя на мой вопрос в суде к инспектору по труду инспекция объяснила так, что они проводят только юридическое обоснование, а финансового они не проводят. Як адзначае старшыня Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў Александр Ярашук, больш дэталёва разабрацца ў праблеме было б прасцей праз камісію працоўных спрэчак. Аднак паколькі «Дипрыз» не мае свайго прафсаюзу, звярнуцца працаўнік туды не мог. Адстойваць уласныя правы самому без добрых ведаў закону ў судзе няпроста. Такіх выпадкаў мноства. І яны часцяком абсалютнай большасці звязаныя з тым, што нашыя людзі не ведаюць сваіх правоў, не ведаюць заканадаўства. Мы звяртаемся да іх, хаця б нейкія элементарныя веды павінны ў вас быць. Па-першае, па-другое, аб'ядноўвайцеся ў прафсаюзы. Пытанне стварэння прафсаюзу на «Дипрызе» ўжо паўставала, сцвярджаюць працаўнікі. Аднак ад ідэі вырашылі адмовіцца. Між тым, перашкодзіць стварыць прафсаюз на прадпрыемстве кіраўніцтва не можа, а таму ўсё залежыць ад ініцыятывы самых людзей. Юлія Лабанова, Белсат. На 80-м годзе жыцця памёр Леонид Дайнека, адзін з найбольш вядомых беларускіх пісьменнікаў жанру гістарычнага раману. У розныя часы ён працаваў на тэлебачанні, у часопісе «Маладосць», выдавецтве «Мастацкая літаратура», быў сябрам Рады Саюзу беларускіх пісьменнікаў. Гістарычны роман «Меч князя Вячкі», якім зачитваліся мае сыны, зачитваліся тысячи беларускіх падлеткаў. А потым працягам гэтага романа стаў роман «След ваўкалакі», і за гэтыя два першыя романы у 90-м годзе Дайнека атрымаў дзяржаўную прэмію Беларусі імя Кастуся Каліноўскага. А працягам стаў роман «Жалезныя жалуды» пра першае дзесяцігоддзе Вялікага княства Літоўскага. Уже ў наш час Дайнека важка працягнуў сваю гістарычную тэму у романе «Назаві сына Константинам». І там гісторыя Беларусі 15-16 стагоддзя паказваецца ў шырокім еўрапейскім кантэксце і сканчваецца той роман апісаннем пераможнай бітвы нашых продкаў пад Оршай. Дональд Трамп яшчэ не купіў Грэнландыю ў дацкай каралевы, а ўжо прапанаваў вярнуць Расію ў Вялікую васьмёрку. Пуціна перасталі запрашаць на сустрэчы аб'яднання краінаў з найважнейшымі эканомікамі свету пасля гвалтоўнай анексіі Крыму і ўвядзення гібридных войскаў на ўсход Украіны. Прэзідэнт Злучаных Штатаў падчас сустрэчы з румынскім калегам у авальным кабінеце прапанаваў перадумаць.
Я хадзіў на шмат сустрэчаў вялікай сямёркі і мяркую, што прэзідэнт Абама, бо Пуцін абхітрыў яго. Прэзідэнт Абама вырашыў, што было нядобра мець там Расею. Гэта ён хацеў, каб Расея выйшла. Але я мяркую, будзе лепш, калі там будзе Расея. Гэта мусіць быць вялікая васьмёрка. На прапановы Трампа ўжо адрэагаваў афіцыйны Парыж каментаром агенцтву Reuters праз дыпламатычныя крыніцы. Францыя, якая сёлета старшынюе ў вялікай сямёрцы, звязвае рэінтэграцыю Расеі ў эканамічны клуб з дзеяннямі Москвы ва Украіне. Супраць вяртання Вялікай васьмёркі выступіла Нямецчына. Спікер нямецкага ўраду Штефан Зайберт нагадаў, Расею выключылі з эканамічнага клубу за парушэнні міжнароднага права, а менавіта анексію Крыму і дэстабілізацыю ўсходняй Украіны. І пакуль абедзве гэтыя сітуацыі не змяніліся. Міністр абароны Расеі абяцае адказаць на ўсё большую прысутнасць блоку НАТО ва ўсходняй Еўропе. Сергей Шайгу анансаваў маштабныя манеўры. Гэтак толькі ў заходняй вайсковай акрузе Расеі пройдзе больш за 20 розных вучэнняў. Асноўныя намаганні камандавання акругі скіраваны на правядзенне расейска-беларускіх вучэнняў «Шчыт Саюзу 2019», запланаваных на сярэдзіну верасня. У манеўрах задзейнічаюць 12 тысяч вайскоўцаў і 950 адзінак баявой тэхнікі. У тым ліку аператыўна-тактычны ракетны комплекс «Іскандер». Паводле Шайгу, гэтыя вучэнні маюць выключна абарончы характар. Таксама рыхтуюцца трое вучэнняў Арганізацыі дамовы калектыўнай бяспекі з удзелам вайсковых кантынгентаў Расеі, Арменіі, Беларусі, Казахстану, Кыргызстану ды Таджикістану. Толькі 2 з сотні беларускіх дзяцей узростам ад 11 до 15 гадоў не маюць доступу да інтэрнэту. Гэта афіцыйная статыстыка. А што яны там робяць? Што глядзяць? Гэтае пытанне нярэдка хвалюе бацькоў. Цяпер у дзяцей і падлеткаў новае папулярнае хобі – блогінг. У тым ліку вядзенне уласных відэаканалаў. Всем привет! Я Ксюша, и вы попали на мой канал. У нас такая дождливая погода, сейчас бы на море. А в море плавают медузы, а я их так боюсь. 12-гадовая Ксенія Леўчык – папулярная менская блогерка. Адметнасць яе каналу – стварэнне кавераў на папулярныя гіты. Мы меняем города, обстоятельства на сон. Откровенная вчера, ты сегодня мне никто. 3 гады таму дзяўчына ўдзельнічала ў расійскім шоу «Голас». Далей за сляпы праслухоўванні Ксенія не прайшла, але атрымала натхненне для ўласнага блогу. Я часто смотрела разных блогеров, любила сама снимать еще на телефон и подумала, почему бы мне не начать снимать. Ну и мы с родителями договорились, и все вот так вот получилось. Снимаем каверы, очень мне это нравится. Паступова колькасць падпісантаў пачала расці. 100 тысяч подписчиков, серебряная кнопочка YouTube. А далее золотая кнопка, уже на 1 миллион подписчиков, она в 2 раза больше. Вот, тоже пришла, когда набралось 1 миллион подписчиков. Очень для меня важная награда. Штодня Ксенія атрымлівае некалькі сотен паведамленняў. У блогінгу дзяўчыне дапамагае тата. Менавіта ён і вядзе YouTube-канал. Пишут много, но слава богу, на YouTube есть хороший фильтр слов. То есть мы все эти черные грязные слова все закинули в этот фильтр, и они автоматически отфильтровываются. То есть на сегодняшний день у нас достаточно чистые комментарии и чистый канал. Апошні час дзяцей блогераў усё больш. Паводле леташняй справаздачы часопісу Forbes, самы прыбытковы YouTube-блогер 7-гадовы Райан Каджы, які летась зарабіў $22 мільёны. Jetpack. Wow, let's put it on. З дзіцём у першую чаргу варта мець даверлівыя стасункі. І найлепей, каб бацькі кантралявалі контент сваіх дзяцей, мяркуе психолог Валентина Шукан. Бо лобные доли, которые отвечают у подростка за социальный контроль, самоконтроль, они развиваются гораздо позже, чем подросток становится, как ему кажется, взрослым. То есть многие вещи он не может контролировать по простой физиологической причине. Як жа рэагаваць на каментары нядобразычліўцаў? Тут можа параіць вядомы палітычны блогер Нехта, для якога негатыўныя каментары – справа штодзённая.
Самые негативные, такие смешные, надзвычайно смешные комментарии я просто выставляю у публічную простору, наприклад, у Інстаграм, і ми разом з падпісантамі смяемся і абмяркоўваем гэтых так званых хейтараў. Шмат якія глобальныя карпорацыі не дазваляюць зарэгістравацца карыстальнікам малодшым за 14 гадоў. Таму да гэтага ўзросту аккаунт мусіць весці хтосьці з бацькоў. Блогінг можа развіць у дзіцяці шмат якія таленты, навучыць звязна фармуляваць думкі, павысіць самаацэнку і даць магчымасць выгаварыцца. Таму папулярнае хобі можа быць вельмі карысным для самаразвіцця падлетка. Ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал на YouTube. Наста Каханович, Белсат. Не забывайтесь подписываться на наш YouTube-канал Белсат Ньюс, а таксама Белсат без палітыкі, ды іншыя нашыя каналы з гісторыяй, музыкай, па-беларуску і без цэнзуры. З вами быў Ярослав Стешык. До сустрэчы!